Отца и Сына и Духа Святого. Ласка Пана нашего Иисуса Христа и любовь Бога Отца и едность Духа Святого нехай будут з усіми вами. И с Духом Твоим. Сердечно вітаю на этой имше и рады молиться с вами, целебровать Святую Евхаристию и целебрую в интенции парафии, в интенции всех вас, как згодно сегодняшней литургии Слова, Бог открыл наши уши на Ягоное Слово, открыл наши вусны, как прославлять Его тем, что кажем, и открыл наше життя, открыл наше сердце, как жить зим, и сапраўды атрымліваць эту ласку, делиться ее з іншими. Вось, молюся об тым, каб Пан Бог зрабіў нас здольнымі да ўсього гэтага. А на пачатку этой імшы, каб быць у стане прыняць ласку Ягонага Слова, вызвалім наше сердце ад усіх клопатаў, ад усяго таго, што можа сабою прикрываць нашы думкі і закрываць собой Слово Божие ад наших слабасцяў, ад наших памылак, вызвалім и доручим усё Богу. Тому кажем, споведаюся Богу Всемогутному и вам, браты и сестры. Сестры, помолиться за меня, Пана Бога нашего. Нехай змилуется над нами Бог Всемогутный, и, отпустивши нам грехи, доведя нас до життя вечного. Пане, смилуйся над нами. Пане, смилуйся над нами. Христе, смилуйся над нами. Христе, смилуйся над нами. Пане, смилуйся над нами. Пане, смилуйся над нами. Хвала на вышинях Богу, а на земле спокой людям доброй воли. Хвалим Тебе, благословляем Тебе, кланяемся Тебе, прославляем Тебе, дякуем Тебе для великой хвалы Твоей. Пане Боже, Владыко небесный, Боже, Отче всемогутный, Пане Сыне единородный, Иисус Христе, Пане Боже, Баранку Божий, Сыне Отца, який береш на себе грехи і свету, смилуйся над нами, який береш на себе грехи і свету, прийми моление наше, який сядешь праворучайца, смилуйся над нами. О, только Ты святый, только Ты наш Пан, только Ты наивысший, Иисус Христе, с Духом Святым у хвале Бога Отца. Аминь. Вспомним наши особистые молитвы и просьбы, за какими мы пришли. Молимся.
Ласкавый Ойча, Ты про Сына Твоего откупил нас и учинил своими усыновленными детьми. Зайцовскую добрынёю глянь, просим, на усіх, хто верить у Христа, є дарих сапраўднай, свободной и вечной спадчынай. Праз Пана нашего Иисуса Христа, Твоего Сына, які з Тобою живе и владарить у едности Духа Святого, Бог праз усе веки вечные. Читание книги пророка Исаии. Скажите малодушным: будьте отважными, не бойтесь. Вось Бог ваш, помство прыйдзе, отплата Божия. И сам приходит избавить вас. Тады вочы сляпых будут бачить, и вушы глухих открыются. Тады кульгавы, як олень, подскочить, и язык нямых ускликне радостно. Бо почне бить крыница воды у пустыни, и потоки у степах. Засохлая земля перетворится в озеро, безводное место у крыницы воды. Это Слово Божие. Хвали, душа моя Пана, хвали, душа моя Пана, и Он справедливо судить покрывджаных, хлеб дае покорным, Пан вызволяє вязня. Хвали, душа моя Пана, Пан открыває очі сляпим, Пан узнімає принижених, Пан любить справедливых, Пан обороняє чужеземцев. Хвали, душа моя Пана, Пан сироту и вдову подтримливає, а шлях грешних скривляє. Пан володарить навеки, Твой Бог Сионе с поколения в поколение. Хвали, душа моя Пана. Читание послания святого апостола Якуба. Браты мои, незважаючи на особы, майте веру в Иисуса Христа, нашего Пана хвалы. Бо коли на сход ваш придет человек с золотым перстенком, у блескучем одении, и увойте так само бедный в брудные вопроцы, и вы поглядите на опранутого у блескучее одении и скажете ему: ты сядай тут, на доброе место, а бедному скажете: ты стань там, ти сядь тут, каля подножа моего, тот ти не робите одрозение меж вами сами и не становитесь судьями со злыми думками. Послухайте, браты мои умилованные, ти ж не Бог выбрал бедных свету богатыми верою и спадкоемцами володарства,
якой ён абяцаў тым, хто любіць яго. Гэта Слово Божае. Аллилуйя, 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 аллилуйя. Иисус обвещал Евангелие о благодарстве и лечил всякую немочь у людей. Аллилуйя, Пан з вами. И с Духом Твоим. Читание Святого Евангелия поводле Марка. Хвала Тебе, Пане. У той час Єсус вийшов з земель Тиру і пройшов праз Сидон до Галилейского мора, посярод межаў Декаполиса. І принесли до яго глуханямога, і просили, каб усклаў на яго руку. Адвёўшы яго далей ад натоўпу, паклаў у яго вушы свае пальцы і, плюнуўшы на іх, дакрануўся імі да ягонага языка. І, паглядзеўшы на неба, уздыхнуў і сказаў яму: «Эфата», што значыць «адкрыйся». І адразу ж адкрыліся вушы ягоныя і развязаліся путы языка ягонага, і пачаў гаварыць выразна. Тады Езус загадаў ім, каб нікому не казалі. Але колькі не забараняў ім, яны яшчэ больш апавядалі. І, будучы надзвычай здзіўленымі, казалі: «Ён зрабіў усё добра, учыніў, што глухія чуюць, а нямыя гавораць». Это слово Пана. Тобе, Христе. Даражэнькія, сённяшняе першае чытанне, якое мы чулі, вельмі прыгожае, вельмі натхняльнае. Будьце адважнымі, не бойцеся, кажа пророк Ісая. Ён сам прыходзіць і збавіць вас, кажучы пра Бога. Тады вочы сляпых будуць бачыць, і вушы глухіх адкрыюцца. Тады кульгавы, як алень, падскочыць, і язык нямых усклікне радасна. І, вядома, бачым адразу, што з гэтым чытаннем звязана таксама Евангелие, якое, з'яўляецца актуалізацыяй этого слова, так, спаўненнем у Езусе Христе. Але вось, пачуўшы гэтае слово, што б мог сказаць чалавек, які не мае занадта вялікай веры? Добра, калі той час прыйдзе, калі вось я ўбачу, што пачнуць скакаць кульгавыя, калі глухія пачнуць чуць, вось я толькі чую это ў Евангеллі, дзе вось у маім жыцці, каб пачалі адбывацца тыя цуды, я іх не бачу. І сапраўды, так, мы іх не бачым, это праўда. Конечно, адбываюцца цуды, але не так часта. Не так часта, не заўсёды пры нас. Адбываюцца меншыя цуды ў нашым жыцці, але мы можам іх нават не заўважыць, і мала хто пра іх расказвае. Но это іншая праблема. І другое чытанне нам звяртае увагу на нешта. Так, ось мы на пачатку паставілі гэта пытанне. Чаму мы не бачым цудаў? Чаму я не адчуваю, што так Бог дзейнічае ў маім жыцці? І ў другім чытанні, якое мы чулі, апостол Якуб звяртае увагу тое, што мы вельмі, завёрнутыя на знешнім таком вонкавай боку, на вонкавай такой прэзентацыі, то есть на знешніх рэчах. Ён кажа пра тое, што калі водзе чалавек багаты, то мы яго пасадзім на лепшае месца, калі водзе чалавек бедны, то скажам, возьми, сядь там трошки далей, звольні месца так, для этого багатого.
Але так у скарачэнні можна сказаць, што гаворыць пра тое, што мы даем вялікую ўвагу знешнім рэчам. Ну, допустим, хто з вас сёння думаў, як апрануцца, якую прычоску зрабіць, як воласы ўлажыць, як мяне цяпер убачыць, дзе мне сесці, каля каго сесці, хто каля мяне сядзіць, як на мяне глядзіць, што пра мяне думае. І так можам усё так імшу перажыць. А пазней яшчэ даходзіць думкі, а вось на рабоце мне там такая сітуацыя была, а мне там такое сказалі, а мне вось, а там вось это не зроблена, а там такія справы не знаю. Можам успомніць, што там у хаце творыцца, а што яшчэ пазней трэба зрабіць ці на рынок схадзіць. Ну і добра, хопіць. Можаце кантынаваць, вось кожны з нас там можа рабіць усё імшу. І апостол Якуб кажа, мы вельмі часта завёрнутыя на знешняй старонцы, так? І не глядзім увогуле, што на наша нутро, на тое, што найбольш скрытае, найбольш ціхае ў нас, што там ціха сядзіць і хаваецца. І пазней пераходзім да Евангелія. Езус што робіць? Езус, да Езуса прыходзіць і кажуць, аздараві этого чалавека, яму кажуць нават як. Палажы на яго руку, тады аздаровіцца. Езус што робіць? Этого чалавека забірае на бок. Забірае ад усёй этой мітусні. Як я сказаў, ад усіх гэтых знешніх. Бо людзі што чакалі? Яны чакалі знешняга знаку. Зноў жа, пакладзі на руку, каб мы бачылі. Мы хочам усе это бачыць. Мы хочам бачыць спектакль, можна сказаць. І ён будзе аздаровы. Езус кажа, не, я вам нічого не покажу. Пашлі са мной. Забірае яго на бок. Забірае, таксама Езус спрабуе нас забраць вось з этой усёй мітусні. Дарагія браты і сёстры, увогуле, хто з нас вось сёння перад тым, як прыйшоў на імшу, падыміце руку, меў час 10-15 минут на молитву. Не бойтесь, поднимите руку. Кто из нашел такой час 10-15 минут на молитву? Одинки. Может, вы шею поднимите, как у вас было бачить. Не одинки, десятки, может. Два десятки, может, будет, так? Вось. А кто из вас меў час прочитать Слово Божие на сёння? Поднимите руку вверх. Ну, тут уже одинки, так? Так, браты, тады мы не дзівімся, што Езус не ў стане нас выцягнуць, так? Мы ўвесь час сядзім і кажа, бо вядома, трэба сабрацца, а яшчэ сёння хочацца выспацца, бо учора позна пашлі спаць, бо учора мы там рабілі ўсё, што можна і няможна, вось, каб у нядзелю не працаваць, бо нядзелю ж не працуем, маю надзею. Палажыліся позна спаць, цяжка рано ўстаць, і там, не знаю, ці паесці, ці памыцца, ці там прычасацца, ці паўцюжыць, і таму падобнае. І так у нашым жыцці адбываецца, мы не маем часу на Бога. Таму Езус першае, што робіць, адводзіць, пашлі вон адсюда, так? Выводзіць у ціхае месца, і там астаецца сам на сам з этой асобай. Мы ў нашым жыцці не маем часу, каб астацца сам на сам з Езусам. У нас заўсёды ў галаве нейкія думкі. Так, вось мне некаторыя людзі кажуць, я не магу маліцца, бо мне адразу прыходзяць думкі. Правільна, дай сабе 15 минут у цішыні, каб гэтыя думкі трохі успакоіліся, пасля 15 минут можа пачнецца малітва, а можа пасля 30. Не, 30 минут? Так, хочаш маліцца? Уже не хочу. Таму што шмат часу забіраць, так, для нас больш важныя рэчы. Езус першае, што робіць, паклаў у яго вушы свае пальцы. Видите, можна сказаць, што так, Езус укладвае палец да нас, глухі, і кажа, ёлкі-палкі, пачні слухаць мяне. І он хоча, это, конечно, ўжо алегарычнае тлумачэнне, это інтэрпрэтацыя, не? І он затыкае вушы і просіць, глянь на мяне, глянь на мае вочы, так? Хопіць слухаць таго, што табе кажа інтэрнэт, радыё, на працы, блізкія, паслухай мой голас. Пасядзі ў цішыні, так? Адкрыйся на мяне. А каб адкрыцца, я кажу, сапраўды, трэба часамі 20, а можа 30 минут пасядзець у цішыні, каб усё это успакоілася, тады я пачую голас Бога. Пазней Езус што робіць? Датыкае языка этого чалавека. Дарагія браты і сёстры, пра што мы найбольш размаўляем у нашым жыцці? Ці это сапраўды прыносіць хвалу Божаму валадарству, ці это вось такое, як сказаць, як змея па зямлі соўгаецца, усе зямныя справы, так? Нават вачэй у неба не можам узнесці. Часта мне людзі кажуць, што разгаварваем пра іншых. Я кажу, добра, умееце вы скрытыкаваць, але скажыце таксама і добрае, што этот чалавек мае. Не ведаю,
спазняецца ўвесь час, да? Але нешта робіце добрага, нешта ў яго атрымліваецца. Дык калі вы размаўляеце праз іншых, дык будьце справядлівыя. Адно і другое, хай тая раўнавага будзе аднолькавая. Так? Прынамсі, размаўляючы пра іншых, можам сказаць, закончыць тую размову: Божа, клапаціся пра гэта чалавека. Так? Можа, мне шмат з вас зрабіў, мею свае пецы. Калі трэба, навярні яго, дай там яму ласку. Не? А мы звычайна кажам адварот: а каб яму? А што б яму? Вось таму Езус датыкаецца таксама языка. Таму што калі мы у нашым жыцці, як змяя, рухаемся толькі па зямным, ну то як мы можам дасведчыць у нашым жыцці кантакту з Богам? Так? Калі мы не бачым добрага, што ён робіць у нашым жыцці, ну не ведаю. Сёння праснуліся, дзякуй Боже, што прачнуўся, дзякуй, што сонейка свеціць, дзякуй, што бомба не ўпала. Можа быць такое сёння. Дзякуй, што ёсць, што паеў, дзякуй, што памыўся. А ў нас часта наадварот: ай, блін, устаў, ой, як цяжка, ой, яшчэ паесці трэба падагрэць, ой, яшчэ воласы, ой, яшчэ паўцюжыць. У нас усё наадварот. Ну добра, меншае з тым. І пазней самае важнае, што Езус робіць перад цудам, это ключавы момант. І паглядзеўшы на неба, уздыхнуў і сказаў яму Эффата. Позірк Езуса на неба – это ягоныя адносіны з Айцом, асабістыя. Што для гэтага патрэбна? Так я сказаў. Адцянуцца ад гэтых рэчаіснасці зямной, астацца можа ў цішыні, адкрыцца на голас Айца Нябеснага, спрабаваць слухаць яго, прыслухацца да таго, што ў нашым унутры. Спрабаваць дзякаваць больш, чым наракаць, так? Тады ува мне ствараецца это адносіны жывыя з Айцом, здольныя адкрыць сэрца і пачуць ягоную прысутнасць. Так? Это слово «эффата» – «адкрыся». Адкрыся на Бога, які можа ў табе здзейсніць цуды. Адкрыся на яго, брат і сястра. Езус сёння заклікае адкрыцца на яго, адысці, знайсці час. Нядзеля чаму вы прысвеціце сёння? Это адзіны дзень, который сапраўды можаце знайсці час. Зрабіце сабе прагулку, прайдзіцеся, паглядзіце на прыгажосць. Лета заканчваецца, уже праз якийсь час не будзе этого зялёнага. Убачце ў гэтым сляды Бога, ягонай любові, у тым, што сонейка свеціць, у тым, што шмат можна яшчэ чаго прыклады рабіць. Астатняя рэч, которую я скажу на заканчэнне, чуў гісторыю адной асобы, якая была апантаная д'яблам з Сіцыліі. Было вельмі складаным. Ягонае жыццё, ён карыстаўся з практык магічных і сам удзельнічаў, сам рабіў это. Таму там стока духаў, сколько яго было, там нават не памятаю колькі, але не ў гэтым справа. Ён казаў, што яго дражніў парадак. Яго дражніла тое, што калі заходзіў дзесьці да кагось, у каго было ў доме парадак, яго это дражніла. Яго это проста бесіла. Яго бесіла прырода, таму што ў прыродзе таксама пэўны парадак і гармонія. Так, прыгажосць, паўната фігур, усё гэта вось ёсць. І так сапраўды сёння сатана змагаецца, каб у нашым жыцці быў беспарадак. Каб мы ўвесь час лёталі, бегалі туды і сюды, каб не маглі, як сказаць, вывесці канкрэтны рытм нашага жыцця. Так? Каб яно не было упарадкаваным, каб у нас не было часу на малітву, на быццё з іншымі, каб оно все было хаотычна. Дарагія браты і сёстры, будьте осторожны, бо на этом мы можем проиграть свое жыццё, на беспарадку. Вельмі часто есть люди, которые робят беспарадок знешне, мы это про это уже казали, але внутри там такі вал усякіх думак, можа нават негатыву, усяго. Таму, браты і сёстры, парадак знешні, ён важны, яшчэ больш парадак унутраны, каб там мы знайшлі месца для цішыні, разважання, супакою і раскладання прыярытэтаў у нашым жыцці, што важнае, а што можа больш важнейшае. А мы ўвесь час бяжым за тым, што італьянскай мовай кажацца урджэнты, што на беларускай мове нават не ведаю, як ператлумачыць. Тое, што гарыць. Мы бяжым не за тым, што важнае, а за тым, што гарыць. Там гарыць. Таму, браты і сёстры, захочу сёння выкарыстаць і ту нядзельку,
каб патушыць пажар унутры сябе і знайсці гэты час. Амін. Выслухаўшы Божае Слова, выслухаўшы таксама спробу яго вытлумачыць, вызнаем нашу веру ў тое, што мы пачулі. Веру Бога, Айца Всемогутнего, Стварителя неба и земли, всего бачного и небачного, и в единого Пана Иисуса Христа, Сына Божьего одинакового, Зайца народженного, во всеми веками, Бога, светлого, Бога забравного, Бога забравного, народженного Христом, ради судного Отцу, ради Бога все славность, и Он для нас людей, и для нашего избавления, пришел с неба, и вселился в Духа Святого, с Девы Марии, и ставший человеком, проживал так само за нас, при Понтским Пилате, был замучен и похован, и на третий день воскрес, погодне Писания, и взошел на небо, сядет праворуч Отца, и снова придет в хвале, судить живых и померных, и Его владарству не будет конца. Верую в Духа Святого, и Животворцу, Отца и Сына Бога, якому разом с Отцом и Сыном належить поклонение и хвала, який промовляв раз пророк. Верую в один святый Христос, вызнаю один кровь для отпущения грехов и чекаю воскрешения померных и життя вечного в будущем світі. Праз сакрамент хросту мы сталіся Божымі дзецьмі, таму з даверам прадставім Богу Айцу нашыя просьбы. Молімся за Христовы касцёл, каб ён ратаваў свет ад граху, ад усёй бегатні, заклапочанасці, якія могуць нас адводзіць ад Бога. І каб касцёл вёў усіх людзей да Яго, да Бога. Цябе просім. Молімся за святога Айца Францішка, каб яго сустрэчы з кіраўнікамі дзяржаў спрыялі ў свеце умацаванню сапраўднага спакою і справядлівасці. Цябе просім. Молімся за тых, хто кіруе нашай краіне, каб яны клапаціліся аб рэчах важных, аб шчаслівай будучыні свайго народа. Цябе просім. Молімся за глуханямых, каб яны сустрэліся з добразычлівасцю людзей, з дапамогай якіх маглі б знайсці сваё месца ў грамадстве. Цябе просім. Молімся за тых, хто мае праблему з жыллём, каб, дзякуючы Божай дапамозе і людзям, яны змаглі яе вырашыць. Цябе просім. Молімся аб Божым благаславенні, апецы Маці Божай, здароўі, вытрымцы і цярплівасці ў цяжкі час для сям'і Паўла і Рэгіны. Цябе просім. Молімся за нас, за парафію, каб супольная малітва пры алтары Пана набліжала нас усё больш да Бога і паглыбляла нашу земную любоў. Цябе просім. Божа, Ты праз ласку Духа Святога напоўніў дарамі любові сэрца Тваіх верных. Выслухай нашыя малітвы, асабліва тыя, які носім у нашых сэрцах, і ўчыні, каб усе людзі любілі Цябе больш за ўсё і з любоўю выконвалі Твою волю. Праз Христа, Пана нашага.
Молитеся, браты и сестры, каб мою и вашу ахвяру принял Бог Отец Всемогутный. Божа, криниця сапраўднай пабожнасці і супакою, дай просім, каб гэту ахвярай мы належна ушанавалі Твою веліч і праз удзел у Эўхарыстыі з'ядналі нашыя душы ў веры праз Христа Пана нашага. Amen. Пан з вами. И с Духом Твоим. Угору серці, Возносим их до Пана. подякуєм Пану Богу нашому. Годно это и справедливо. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збавенна, каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку. Пане святы Ойча, усемагутны вечны Божа, праз Христа Пана нашага. Бо Ён з літасці да грэшнага чалавецтва нарадзіўся з Панны Марыі, праз сваю муку на крыжы вызваліў нас ад вечнай смерці, а праз сваё з мёртвых паўстанне даў нам вечнае жыццё. Таму з анёламі і арханёламі і з усімі святымі мы абвяшчаем Твою хвалу, разам з імі усклікаючы. Святый, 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 Пан Богу всемогутный, небо и земля, полные хвалы Твоей. Госанна на вершинах, благословленный Той, кто приходит в имя Пана. Госанна на вершинах. Сапраўды, Божа, Ты святы і справядліва хваліць Цябе ўсё Твоё стварэнне, бо праз Сына Твайго, Пана нашага Езуса Христа, дзейсную моцую Духа Святога, Ты ўсё ажыўляеш і асвячаеш. І няспынна збіраеш народ свой, каб ад усходу сонца і да захаду складаў імені Твайму чыстую ахвяру. Таму, у еднасці з усім касцёлам, у першы дзень тыдня, калі Езус Христус уваскрос і спаслаў на апосталаў Духа Святога, праз Христа пакорна молім Цябе, Пане. Асвяці моцую Духа Твайго гэтыя дары, якія мы прынеслі Табе на ахвяру, каб сталіся яны целам і крывёю Сына Твайго, нашага Пана Езуса Христа, які нам наказаў здзяйсняць гэтую таямніцу. Бо Ён у тую ноч, калі быў выдадзены, узяў хлеб і, падзяку Табе складаючы, благаславіў, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана».
Падобным чынам па вячэры ўзяў келіх і падзяку табе складаючы благаславіў і падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Гэта вялікая таямніца веры. Обвящаем смерть Твою, Пане Иису, признаем Твое воскресение и чекаем Твоего прийстя в хвале. Пане, успамінаючы збаўчую муку Твайго Сына, а таксама яго цудоўнае ўваскрасенне і ў неба ўшэсце, і чакаючы яго другога прыйсця, з падзякаю складаем Табе гэтую жывую і святую ахвяру. Узглянь, просім, на дар Твайго касцёла і прымі яго як ахвяру, якой Ты пажадаў быць уміласціўлены. Дазволь, каб мы, узмоцненыя целам і крывёй Твайго Сына, напоўненыя Духам Яго Святым, сталі адным целам і адным Духам у Христе. Няхай Ён сам учыніць нас вечным дарам для Цябе, каб мы змаглі атрымаць спадчыну з выбраннікамі Тваімі, найперш з Найсвяцейшай Паннай Багародзіцай Марыі, са святым Юзефам, яе абраннікам, са святымі апосталамі Тваімі і слаўнымі мучанікамі, і ўсімі святымі, праз заступніцтва якіх мы спадзяёмся на Тваю нястомную дапамогу. Просім Цябе, Пане, няхай гэтая ахвяра нашага паяднання прынясе ўсяму свету супакой і збаўленне. Будзь ласкавы ўмацаваць у веры і любові касцёл Твой, які пілігрымуе на зямлі, са слугой Тваім папам нашым Францішкам, біскупам нашым Юзефам, з усімі біскупамі, усім духавенствам і усім народам Табою адкупленым. Будь міласцівы да просьбаў гэтай сям'і, якая па Тваёй волі стаіць перад Табою. О добры Ойча, ласкава з'яднай з сабою усіх рассеяных па свеце дзяцей Тваіх, нашых памерлых братоў і сясцёр, і ўсіх, хто ў ласцы Тваёй адышоў з гэтага свету, міласціва прымі ў валадарства Тваё, дзе і мы спадзяёмся быць, каб разам з імі заўсёды радавацца Тваёй хвале. Праз Хрыста, Пана нашага, праз якога адорваеш свет усялякімі дабротамі. Праз Христа, з Христом і у Христі, Табе, Божа Ойча усемагутны, у єдності Духа Святого, уся пашана і хвала, праз усе веки вечныя. Атрымалі мы Духа Святога, які нас учыніў дзецьмі Божымі, таму асмельваемся казаць: Ойче наш, который есть у небе, святится имя Твое, приди во царство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашего ежедневного дай нам сегодня, и отпусти
Просім Тебе, Пане, збав нас ад усяго злога, дай ласкава супакой у дні нашыя, да памажы нам у милосердности Твоей, каб мы былі заўсёды вольны ад граху і захаваныя ад усялякага неспакою, чакалі спаўнення шчаслівай надзеі і прыйсця збаўцы нашага Езуса Христа. Пане Езу Христе, Ты сказал апостолам Твоим: «Супокой покидаю вам, супокой мой даю вам». Просим, не зважай на грехи наши, али на веру костела Твоего, и будь ласкавый звод нас Твоей волей, одарить его супокоем и едностью, яки живешь и владаришь на веки вечные. Супокой Пана, нехай заўсёды будзе з вами. И с Духом Твоим. Передайте ближнему знак супокою. Вось баранак Божы, вось той, хто бярэ на сябе грахі свету, благаслаўлёныя, пакліканыя на вячэру ягоную. Як лань прагне вады з патоку, так душа моя прагне Цябе, Божа. Душа моя прагне Бога, Бога жывога.
До
Молимся. Всемогутный Боже, Ты нас живишь и узмацняешь Своим Словом и найсвятейшим сакраментом. Учини, каб мы годно приймаючи гэтыя святыя дары Твайго Сына, могли стать удельниками Яго жыцця вечнага, які жыве і валадарыць на векі вечныя. Шчыры дзякуй за кожную ахвяру і дапамогу на карысць касцёла і кляштара. Вялікую ўдзячнасць усім, хто дапамог арганізаваць і святкаваць 1 верасня мінулую нядзелю. Дзякуй тым, хто прыбіраў у касцёле на гэтым тыдні. Няхай за ўчыненае дабро ўзнагародзіць вас пан Езус і святы наш отец Францішак Ассізскі. На этом тыдні адзначаем 12 верасня ў чацвер успамін найсвяцейшага імя Марыі. 13 верасня ў пятніцу успамін святога Яна Златавуснага, біскупа і доктара касцёла. І 14 верасня ў суботу свято ўзвышэння святого крыжа. Вось 3 дні падрад, штосьці ёсць. Асабліва ў гэтым годзе запрашаем наведаць наш адноўлены касцёл у Полхваве. Урачыстасць у гонар найсвяцейшай імя Марыі будем святкаваць 15 верасня у нядзелю о 14 гадзіне. Святую імшу ўзначаліць ксёндз біскуп Юрый Касабуцкі. Падчас этой урачыстасці біскуп Юрый правядзе цырымонію перапахавання парэшкаў фундатараў святыні і нанова прысвяціць касцёл найсвяцейшаму імя Марыі. Жадаючых паехаць на гэту урачыстасць просім звяртацца ў парафіяльную краму для запісу. Выезд з паркоўкі ў 13:00. Для жадаючых запісаць дзіця на падрыхтоўку да першай святой камуніі у сакрыстыі знаходзіцца картка, на якой трэба пакінуць свае дадзеныя. З пытаннямі адносна катэхізацыі дзяцей, калі ласка, звяртайцеся да нашых сясцёр. Запрашаем дарослых на біблійныя сустрэчы. Заняткі адбываюцца ў першую і трэцюю нядзелю месяца ад 19:15 і пачнуцца яны ад кастрычніка. Запрашаем наведаць нашу парафіяльную краму, дзе можна набыць календары на наступны год, рэлігійную літаратуру, часопісы, фігуркі, срэбныя ланцужкі, крыжыкі і іншыя пабожныя рэчы. Вядома, што аб'явы можна прачытаць на сайце парафіі Піобай. Таксама прыпамінаем пра трансляцыю о 10 гадзіне і таксама памятаем пра ўсіх, хто нас аглядае онлайн, памятаем пра іх у малітве. І яшчэ адна астатняя аб'ява. Магчыма, што ад панядзелка зноў будзем хадзіць у касцёл праз бакавыя дзверы з прычын рамонту цэнтральнага ўваходу. Зноў жа, вельмі дзякуем за ахвяраванне і просім аб далейшай падтрымцы гэтага рамонту. На гэты тыдзень прыміце Божае благаслаўленне, якое нас узмацніць у шуканні Бога, часу для Яго цішыні, адкрывання сваіх вушаў, свайго сэрца і прамаўлення благаславенстваў і таго, што служыць расшырэнню Божага валадарства. Пан з вамі. И с Духом Твоим. Нехай ім благословить вас Бог усемогутный, Отец и Сын и Дух Святый. Аминь. Идите в упокои Христа. Дякуем Богу. Святый Арханёле Михайле, беражи нас у змаганні, супроть спокусов, пастах злого духа, будь нам обороной, князю войска небесного, мocою Божию скинь в пекло сатану
і інших злих духів